Вас вітае інфармацыйная служба тэлеканала МКТБ і я, Ірына Габруковіч. У эфіры навіны «Час мясцовы». Сёння ў выпуску. Юбілейныя медалі 80 гадоў вызвалення Беларусі ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў уручылі жыхарам нашага горада, якія ў дзяцінстве спазналі жахі фашысцкіх канцлагераў. Час выбраў нас. Маладзёжны форум сабраў у маладзечні маладых спецыялістаў з усёй вобласці. Справы духоўныя. З панядзелка ў праваслаўных вернікаў распачаўся Пятроў пост. Юбілейныя медалі 80 гадоў вызвалення Беларусі ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў уручылі ў маладзечні былым малалетнім вязням фашысцкіх канцлагераў. Прадстаўнікі райвыканкама, ваеннага камісарыята, грамадскіх арганізацый наведалі маладзечанцаў, якім у дзяцінстве давялося спазнаць жахі вайны. Ірына Салаўёва нарадзілася ў Германіі ў 1943 годзе. Яе бацькоў, як і многіх маладых беларусаў, гвалтоўна вывезлі на працу. Яны неаднаразова спрабавалі ўцячы. Ночь прибежали в эту... А куда бежать? Поля, и там стоит по осени этой соломы. И вот и солому они рынулись. А это сток соломы кишить от таких самых, как они бежавшие. И там были дети, и большие, и большие, и меньшие. Там было очень много. И французы, и итальянцы были. Ну, вся Европа была у рабах, были привезены у этих лагерах. Мама говорила с папом. Бацькоў Ірыны Салаўёвай утрымлівалі недалёка ад мяжы з Францыяй, таму вызвалялі іх саюзныя войскі. Всех погнали рыть траншеи, ямы. И они думали, может, оборонительная будет там работа, что наступают, может, чтобы траншеи какие. А их, оказывается, хотели всех расстрелять, в яму это кинуть и зарыть. И был, это, говорить, вечер, погода была хорошая. И такий гул, говорит, что земля вся тряслась. Тряслась земля вот по-страшному, не знали, что тут робится. Это шел американский десант, бомбардировщики шли, вот, союзники это. И высадился этот десант, вот мы остались все живые. Вот копьяны не высадились, у всех бы постреляли. Намеснік старшыні маладзечанскага райвыканкама Алеся Лукоўская адзначыла актыўную жыццёвую пазіцыю Ірыны Пятроўны і дапамогу, якую яна аказвае ў патрыятычным выхаванні моладзі. Ад гасцей гучалі пажаданні здароўя, даўгалецця, бадзёрасці. Ірына Пятроўна 37 гадоў працавала ў друкарні «Перамога», выгадавала дачку, цяпер радуецца поспехам унука. Напярэдадні 80-годдзя вызвалення Беларусі Ірына Салаўёва адзначыла, што самая вялікая каштоўнасць – гэта жыць пад мірным небам. Час выбраў нас. На працягу 3 дзён у нашым горадзе праходзіў абласны форум, удзел у якім прымалі дэлегацыі моладзі з усіх рэгіёнаў Міншчыны. Тэму працягне наш карэспандэнт. У літаратурна-музычнай кампазіцыі удзельнікі мітынгу згадалі абаронцу брэсцкай крэпасці Сталінграда, апошнія баі ў Берліне 45-га, вызваліцеляў маладзечна і ўсіх герояў вайны, яе салдаты, генералаў вядомых і невядомых. Удзячныя нашчадкі памятаюць ваенныя старонкі гісторыі і ушаноўваюць памяць тых, хто здабываў перамогу. Прадстаўнікі ўсіх дэлегацый склалі кветкі да помніка вызваліцелям нашага горада, ушанавалі іх памяць хвілінай маўчання, а ваеннаслужачыя адсалютавалі ўсім ахвярам вайны воинским салютам. Затым калоны моладзі дружна накіраваліся на пляцоўку да амфітэатра, дзе адбылося ўрачыстае адкрыццё форуму. Мероприятий проводится много, но кто-то знает друг друга, кто-то нет. Поэтому хотелось бы, чтобы они поделились опытом, конечно же, что-то узнали нового, потому что мы привлекли хороших специалистов для участия в этом мероприятии. Это и на диалоговые площадки, и консультации постарались организовать, и юристов, и банковских работников. Я думаю, что запомнится нашим ребятам это мероприятие. Больш за 400 юнакоў і дзяўчат, маладых спецыялістаў розных сфер дзейнасці Мінскай вобласці сабраліся ў нашым горадзе, каб на працягу 3 дзён пазнаёміцца, пасябраваць, паспаборнічаць. Настрой ва ўсіх бадзёры і аптымістычны. Я закончил Борисовский филиал БНТУ БГПК. Сейчас работаю на ООО-экране. Сюда приехал с целью каких-то завести новые знакомства и получить дополнительные эмоции, что ли.
Вот. Завтра будет спортивное мероприятие. Я записался на плавание. Настроение у нас боевое, отличное. Вот, что мы еще можем сказать. Ожидаем от этого мероприятия, наверное, получить какие-то новые знакомства, новые эмоции. У Беларусі адным з галоўных накірункаў маладзёжнай палітыкі застаецца стварэнне ўмоў для рэалізацыі прафесійных, творчых, спартыўных, інтэлектуальных здольнасцяў юнакоў і дзяўчат. Многія з іх застаюцца працаваць па выбраных спецыяльнасцях у тых калектывах, куды трапілі па размеркаванню. А культурна-спартыўны форум стаў прыемным бонусам для сотень выпускнікоў універсітэтаў і каледжаў у іх працоўных биографиях. Наше мероприятие, оно стартовое, оно проходит первый раз на территории Минской области и направлено как раз-таки в большей степени на молодых специалистов, на ребят, которые пришли в прошлом году на первое свое рабочее место после учебного заведения и в праздник, в день молодежи и студенчества, вот почему выбрано было именно эти даты, для того, чтобы их познакомить, для того, чтобы они посмотрели на таких же ребят, как сами, максимально продумывали программу такую, чтобы была интересная, секции, 12 направлений секций, абсолютно практически по всем сферам жизни, это и медицина, и наука, и безопасность, и спорт. Адразу пасля адкрыцця форуму удзельнікі разышліся і раз'ехаліся па 11 секцыях. Маладыя спецыялісты маглі даведацца, як вядзецца ў нас дабрачынная і грамадская работа, як развіваецца індустрыя турызму, папоўніць свае веды па канцэпцыі нацыянальнай бяспекі Рэспублікі Беларусь. У 10-й гімназіі гасцей сустракалі журналісты, у тым ліку юныя. У установе, дарэчы, выходзіць газета «Пачатак», працуе радыё «Кропка» і перыядычна з'яўляюцца на свет выпускі школьных тэленавін. Я посмотрела для нас, для моих пионеров, такую прекрасную идею, как создание газеты. Это очень актуально, ново. Дети, на самом деле, сейчас не так сильно читают газеты, а создание своей собственной – это очень интересно и познавательно, я считаю. Также я поняла, что не так сложно создать на базе обычной школы простое радио и телевидение, и это возможно даже интереснее детям, чем газеты. Они любят более новое, продвинутое, а радио – это вообще максимально интересно для ребят. А Паліна Пашковская з Воложынскага района расказала журналістам МКТБ пра некаторыя моманты работы у райагропромтехніцы. Я не знаю, может, это и до этого было, или в этом году придумали наставников закреплять. Мне очень хороший человек попался. Да, она наставляла. У нас есть программа, которая как бы наша личная, разрабатывалась для нашего предприятия. И там было достаточно тяжело разобраться, потому что она такая не суперсовременная, но понятная. Она сразу ввела в курс дела, ну так как я инженер-программист, она показала. Госці наведалі і STEM-цэнтр, у якім займаецца шмат гімназістаў. Тым часам паралельна на базе драмтэатра моладзі расказвалі пра новыя магчымасці ў медыцыне. Юнакі і дзяўчаты атрымалі шмат карыснай інфармацыі наконт уласнага здароўя і пад кіраўніцтвам старшай медсястры 3-й паліклінікі Вольгі Гапон маглі выканаць пэўныя медыцынскія маніпуляцыі. А ў новым будынку ЗАГСа маладыя спецыялісты абмяркоўвалі тэму сямейных каштоўнасцяў і традыцый з іерэем Яўгенам Саўчуком. Сустрэча праходзіла ў форме дыялогу у дружалюбнай і шчырай абстаноўцы. Все довольно хорошо слушали, с юмором наш Евгений был, и всем очень нравилось. Они не сидели в телефонах, даже где-то какие-то моменты обсуждали и не сдавали, не боялись, задавали, спрашивали вопросы, ответы получали. Алла Маркелова, Алексей Андреевский, МКТБ. Маладыя спецыялісты падчас мерапрыемства змаглі паўдзельнічаць у розных спаборніцтвах, паказаць свой спрыт і прадэманстраваць, што здаровы лад жыцця ў прыярытэце юнакоў і дзяўчат. Цырымонія закрыцця маладзёжнага форуму «Час выбраў нас» прайшла ў нядзелю ў лядовым палацы Маладзечна. На працягу 3 дзён маладыя спецыялісты розных сфер пазнаёміліся адзін з адным, многія пасябравалі і будуць падтрымліваць кантакты ў далейшым. І хоць не так шмат часу было, каб паглядзець наш горад, каманды аднадушна адзначылі сардэчны прыём з боку маладзечанцаў і сяброўскую атмасферу. Мы приехали из Клецкого района.
3 дня прошли очень быстро, очень много эмоций, и все положительные. У нас очень хорошие результаты, все выступили хорошо, команда. И мы думаем, что все будет у нас хорошо, и мы займем хорошее место. Нам было весело, все дни были насыщенные на все мероприятия, были секции. Мы попали на секцию семейных ценностей, узнали очень много для себя нового, и сдружились и с другими районами, с некоторыми ребятами, и сами между собой подружились, было весело, мы ходили, гуляли вечерами. Дыпломы удзельнікаў спартыўна-культурнага свята атрымалі каманды ўсіх 22 раёнаў Мінскай вобласці і горада Жодзіна. Надеюсь, что все прошло на высоком уровне. Мы рады, что мы смогли показать всей молодежи Минской области наш город. И вот сегодня будем вручать кубки, медали, но я уверен, что от этого мероприятия выиграли все. Поэтому всю молодежь с праздником. И я уверен, что такие мероприятия очень важны, нужны. Они будут повторяться, а молодежь всегда готова принимать. Пераможцы і прызёры ў розных відах спаборніцтваў атрымалі заслужаныя ўзнагароды. У агульнакамандным заліку 3е месца заваяваў Смалявіцкі раён, на другім прадстаўнікі Клецкага раёна, а першае месца заваявалі юнакі і дзяўчаты з Барысаўскага раёна. Яны дапамагалі людзям не падаць духам у гады Вялікай айчыннай вайны. Яны паднімалі ў бой, сагравалі душу, прымушалі плакаць, а галоўнае верыць. Размова ідзе пра песні ваенных гадоў. Жураўлі, смуглянка, цёмная ноч – гэтыя і іншыя мелодыі ведаюць і любяць многія пакаленні. Разам з нашым карэспандэнтам маладзечанцы ўспомнілі і напелі свае любімыя песні пра вайну. Забягаючы наперад, скажам, што самай вядомай і папулярнай у жыхароў нашага горада аказалася легендарная Катюша. Расцветали яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Этот день победы порохом пропах. Бьется в тесной печушке огонь, на поленьях смола, как слеза, и поет мне в землянке гармонь про улыбку твою и глаза. Дороги, пыль да туман. Бьется в тесной печурке огонь, на поленьях смола, как слеза, и поет мне в землянке гармонь про улыбку твою и глаза. Расцветали яблони и груши, выплыли туманы над рекой. Как-то летом на рассвете заглянул в соседний сад. Там цыганка-молдаванка собирала виноград. Я краснею, я бледнею, захотелось вдруг сказать. Хватит. Это день победы, порохом пропах. Это праздник с сединою на висках. Это радость со слезами на глазах. Это праздник с сединою на висках. Я вспомнила хорошую песню, которая мне очень нравится. «Эх, дороги». Эх, дороги, пыль да туман, холода, тревоги, да степной бурьян. Справы духоўныя. У мінулую нядзелю праваслаўныя хрысціяне праводзілі Троіцкі тыдзень, а з панядзелка ва ўсіх распачаўся Пятроў пост. Устаноўлены ён у памяць апосталаў Хрыста, Пятра і Паўла. Даты паста штогод залежаць ад дня святкавання Вялікадня. Сёлета гэты перыяд пройдзе з 1 па 11 ліпеня. Святары нагадаюць прыхажанам у чарговы раз, што сутнасць паста не ва ўстрыманні ад пэўных відаў прадуктаў, хаця гэта таксама немалаважна, а ў імкненні утрымлівацца ад дрэнных учынкаў і разрушальных эмоцый. Прыблізіць сваю душу да Бога дапамогуць такія духоўныя сродкі, як малітва, споведь, наведванне храма і чытанне адпаведнай літаратуры. Наперадзе падрабязны прагноз надвор'я. Вы можете сачыць за выпускамі навін на нашым сайце tvs.by, YouTube-канале, у сацыяльных сетках УКонтакце, Аднакласнікі, Інстаграм, у тэлеграм-канале МКТБ. А я з вамі развітваюся. Усяго добрага і да хуткай сустрэчы!